Зараз зразумела, чаму ва ўсіх кніжках пра рэвалюцыю расказвалі, што мералі камеру. Я ўсё думала, чого не меряць эту камеру уздоўж і поперак. Аказваецца, сядзець проста нельга. Вось зараз я это ведаю з уласнага досведу. Следчы ізалятар Нагая зараз на ремонце, таму у мяне вось была такая шчаслівая магчымасць пабыць у турме, хаця я па адміністрацыйнай справе праходзіла. Я была адна ў камеры. Яна зусім невялікая, мабыць, гэта такі вось келья некая манаская была з круглай столью. Там стаяла 4 двухпавярховыя нары, але я была адна ўвесь час. Ну, прикольна, што ў камере нельга сядзець, можна толькі хадзіць альбо стаяць. Безумоўна, нельга ніякіх кніжак, у мяне забралі сваю, у камеру таксама нічога не прыносілі. Вось. І я адмовілася ад ежы, бо не была ўпэўненая, што мой страўнік гэта вытрымае, а мне лягчэй было заставацца без нічога. Так мне нічога не балела, нічога не турбавала. Вось, чым ужываць некую іншую ежу. У мяне былі з сабой лекі, которые я звычайна прымаю. Іх мне дазвалялі прымаць пасля раніцы і вечарам. Таму цалкам я нармальна з гэтай сітуацыі выйшла. Там вельмі душна, там усе сцены ў плесені, у грыбку, там пахне нечым такім жудасным вельмі. Ну і прастаяць 16 гадзін на нагах гэта не вельмі проста. Уначы, конечно, можна легче спаць у 10 гадзін, выйсці ўзяць матрас, пакласці яго, пасцеліць сабе, легче спаць, але за ноч 2 разы падымаюць. Трэба ўстаць, стаць тварам да сцяны, сказаць, як цябе завуць, калі нарадзілася, па якім артыкуле затрымалі. Вось, і тады можна класціся спаць. Святло, конечно, не гасіць. Вось. Так, а ў 6 гадзін гудзе сірена, трэба сабраць матрас, вось, адчыніць дзверы, вынесці яго на калідор і зноў да 10 вечара на нагах альбо стаяць, альбо хадзіць. Ну, я рабіла нейкія практыкаванні, некую гімнастыку, бо ўжо ў абед пачынае балець спіна, вось, пачынаюць сцікаць ногі, гэта не вельмі весела. Ну, але, в прынцыпе, я справілася. Ну, сёння раніцай, я не ведаю колькі, бо гадзінніка таксама ў мяне не было. Ну, просто сказалі, Новік, адзявайце масачку, беріце вещи на выхад. Вось, учора прыкладна так мяне выклікалі да адваката. Калі да адваката выходзіла, то яшчэ кайданкі надзявалі за спіной. А сёння сказалі, беріце рэчы, мы пашлі так. Яны ж там не тлумачаць, куды цябе выклікаюць, чаго. Пасадзілі ў міліцэйскую машыну, без тлумачэнняў мы паехалі. Ну, я так ужо пачала разумець, што гэта суд. Але мы вось прыехалі на Курчатова і збочылі там, дзе РОВД. То бок я ўвогуле была у непанятках, што адбываецца, бо я думала, што суд, а тут РОВД. У актавай зале Ленінскага РОВД праходзіў выязны суд. Вось, і за недоўгі час разгледзелі гэту справу. Мне прызначылі штраф